Вітаем, даражэнькія, гэта раніца з Белсатам, і мы, Катерина Раецкая і Дзяніс Дудзінскі, пачынаем дзень разам з вами. Сёння субота, 14 сакавіка, і міжнародная супольнасць сёння адзначае акурат у гэтую дату сусветны дзень рэк пад дэвізам «За рэкі, ваду і жыццё». Гэта тост, гучыць як тост. Як скажаш. Прамова. А яшчэ сёння сусветны дзень матэматыкі. Перадаю прывітанне маёй настаўніцы матэматыкі Марі Івановна. Добра, што мы больш не займаемся гэтай справай з вами. У гэты сакавіцкі дзень толькі 147 гадоў таму нарадзіўся Альберт Айнштейн, адзін з самых геніяльных фізікаў-тэарэтыкаў. А я вучыўся ў фізіка-матэматычнай школе. Ці ведаеш ты гэта? Вось, а калі перафразировать Айнштейна, Альберта Айнштейна, усё ў гэтым свеце адносна. Вось, здавалася б, што такое 2 тыдні ў жыцці чалавека? Але калі гэта 2 тыдні вайны, то час успрымаецца зусім па-іншаму. Сёння ўжо 15-й дзень, як пачалася амерыканска-ізраільска-іранская вайна. Адно з наступстваў баявых дзеянняў на Блізкім Усходзе, на мінулым тыдні цэны на нафту скокнулі вышэй за $100 за барэль. Столькі нафта каштавала 4 гады таму. Значна падаражэў і газ, і значыць, магчыма, хуткі рост цэнаў на ўсё. Эканамічная аналітыка ад маленькага эксперта. Мне напісаў гэта рэдактар. Таму сёння галоўнае пытанне раніцы, ці будзе рост цэнаў. Пішыце, што вы думаеце аб гэтым у каментарах, пішыце па трансляцыі на YouTube-канале Белсат Лайф і на ўсіх нашых платформах у сацыяльных сетках. Можаце сабе адчуць вось такім эканамічным экспертам. Пішыце, а мы будзем зачытваць вашы каментары. Ну, не мы, а Андруша. Праз некалькі хвілінаў у студыі мы паразважаем з сапраўдным экспертам, чаго чакаць ад сусветнай беларускай, ад сусветнай эканомікі, ад беларускай эканомікі, што можа падаражаць і што будзе з нашымі гаманцамі ўвогуле. А пакуль давайце паглядзім сюжэт пра апошнія падзеі ў Іране і вакол яго. Сусветная эканоміка ўвайшла ў крутое піке. Тое, што эксперты называлі жахлівым сцэнаром, стала рэальнасцю. Пару тыдняў баявых дзеянняў паміж Іранам і ЗША і Ізраілем правялі да блакады Хармузскай пратокі. Гэта галоўная энергетычная артэрыя планеты. Праз яе ідзе 5-я частка ўсёй нафты і звадкаванага газу ў свеце. Рэакцыя біржаў была імгненнай. Кошт нафты Брент сягаў $120 за барэль. Але сапраўдны шок перажывае еўрапейскі рынак газу. Пасля ўдараў іранскіх дронаў Катар, ключавы пастаўшчык для Еўропы, цалкам спыніў экспарт. Як вынік, за тыдзень блакітнае паліва ў Еўразвязе падаражэла амаль удвая. Аднак праблема не толькі ў глобальнай энергетыцы. Эфект даміно дасягне паліц кожнай крамы. Высокія цэны на рэсурсы наўпрост уплываюць нават на кошт звычайнага хлеба, бо нафта – гэта лагістыка і дастаўка, а газ – гэта аснова для вытворчасці азотных угнаенняў і паліва для прамысловых печаў. Праз затоку ідзе трэць сусветнага экспарту угнаенняў. Іх дэфіцыт ужо адчулі фермеры ад Пакістану да Злучаных Штатаў, што робіць новы віток харчовай інфляцыі ва ўсім свеце непазбежным. То бок, прадукты падаражэюць. У гэтым хаосе галоўным бенефіцыярам становіцца Масква. Пакуль захад спрабуе суцішыць паніку, Вашынгтон вымушаны ісці на саступкі і здымаць санкцыі з расійскіх пасярэднікаў. Упершыню ў гісторыі нафта «Уралс» каштуе даражэй за эталонную Брент. Гэтыя звышпрыбыткі дазваляюць Крамлю бесперашкодна фінансаваць вайну ва ўкраіне, пакуль рэсурсы і ўвага ЗША распыляюцца на Блізкі ўсход. Для Еўропы гэты крызіс – момант ісціны. Стала відавочна, энергетычная незалежнасць немагчымая без поўнай адмовы ад імпартнай сыравіны. Энергетычная незалежнасць немагчымая без поўнай адмовы ад імпартнай сыравіны. Цяпер пытанне стаіць не проста ў кошце ацяплення, а ў тым, ці вытрымае сусветная фінансавая сістэма маштабны рэсурсны шок. Да нас тым часам у студыю завітаў Андрэй Махоўскі, аўтар і вядоўца праграмы «Оптимум» на YouTube-канале «Беларусы і рынак». Андрэй, прывітанне. Вітаю вас. Шмат пытанняў, эканамічных пытанняў, нешта адбываецца ў свеце. Працытую, сусветная эканоміка ўвайшла ў крутое піке. Я не ведаю, што такое крутое піке, не ведаю нават, што такое сусветная эканоміка, але гэта гучыць вельмі жахліва, мне падаецца. Што зараз адбываецца ўвогуле
Ну, глядзіце, пра Піке гэта можа ўсё ж такі некае Метафора. перабольшванне такое, ну, рытарычнае. Вось, але ну так адбываецца тое, што ну кошты на нафту яны растуць. Не, яны нават не то, што каб растуць, не толькі растуць, яны як той, я не ведаю, зайка на полі туды-сюды, так скачуць, так? Вось там, таму што, ну, як бы нафтавы рынок гэта рынок спекулянтаў. І там гэтыя скачкі коштаў яны не маюць ну такога дачынення прамога да таго, колькі нафты ёсць у свеце, які побыт на нафту ёсць. Яны маюць дачыненне да спекуляцыяў. І калі там Трамп сказаў, мы зараз усе суда правядзем праз Армузскі праліў, кошты знізіліся там. Іран сказаў, мы перакрыем праліў, кошты зноў выраслі. Вось, але, ну, канешне, як бы тренд такі ў асноўным, ён ідзе на падвышэнне коштаў і, ну, відавочна, што нафта, там, бензін, дизель, гэта ўсё, газ, гэта эканоміка, гэта, ну, я не ведаю, гэта як кроў эканомікі і відавочна, што гэта будзе мае дачыненне да ўсёй эканомікі. Ну, чаму гэта пытанне выключна армузскай пратокі? 25% мне падаецца, так, толькі так, ідзе. так. Ну, астатняе Ну вось. Таму адразу вось перакрылі гэтую пратоку і вось пачалося. Гвалт нейкі. Ну вось глядзіце. Не, ну тут ёсць як бы аб'ектыўнае і суб'ектыўнае. Суб'ектыўнае гэта тое, што я казаў, гэта рынок спекулянтаў. Ну ён рэагуе наогул на ўсё там. Ну таму што ну гэта тыя, хто нафтавыя трейдеры, гэта ну яны спекулянты і лудаманы. Так, і таму яны там хтосьці грае на павышэнне, хтосьці на паніжэнне. Вось, але гэта суб'ектыўная такая рэч, спекуляцыя. Але ёсць аб'ектыўная рэч, ўсё ж такі гэта ну рэальна гэта шмат, вось гэтыя 20% мировога рынку нафты, гэта шмат і больш за ўсё пацерпяць менавіта краіны Азіі у першую чаргу. Ну, таму што у Індыі там ужо праблемы, там на 20 дзён засталося запасаў нафты ўсяго толькі. Вось у Інданезіі яшчэ большыя, здаецца, праблемы. Там, а што такое вось Кітай, які атрымоўваў у тым ліку іранскую нафту, там не шмат, але ўсё ж такі, і асноўная нафта да яго ўсё ж такі шла вось менавіта праз праліў. А што гэтыя краіны? А гэтыя краіны, гэта ж міравая вытворчасць, ну, дакладна ўсяго. Да? І таму гэта адбіваецца можа адбіцца на коштах ну літаральна на ўсё. Нават напрыклад для беларусаў, то бок ці добра я разумею, што калі там недзе ў Інданезіі кошты на нафту вышэйшыя, тое, што вырабляе Інданезія, дасылае нам, каб мы набывалі, яно для нас будзе даражэйшае. Ці гэта не закране Беларусь? Глядзіце, Беларусь гэта можа закрануць бальней, чым іншыя краіны. Ну вось учора, літаральна учора, да, мы ўсе бачым, не ведаю, як усе, але некаторыя з нас глядзяць беларускі тэлевізор і там глядзяць, як тэлевізор радаваўся, што кошты на нафту, значит, кошты на бензін у Еўропе там растуць, як гэта Еўропа перажыве. А ўчора вось Лукашэнку запыталі пра гэта, і Лукашенко быў зусім не рады. Ён адказаў, што ну гэта будуць праблемы, што хтосьці выйграе на кароткім часе. Чаму Беларусь не выйграе? Значит, ну, па-першае, з коштамі. Вось Аб'яднаныя Арабскія Эміраты гэта быў хаб, праз который у Расію спачатку, а потым у Беларусь ішлі імпартныя тавары. Ну, у першую чаргу гэта электроніка і аўтазапчасткі у вялікіх аб'ёмах. То бок Армузскі праліў перакрыты, то бок трэба шукаць новы хаб, трэба шукаць новыя маршруты. Ну вось я чытаў нават, што кошты на электроніку і аўтазапчасткі могуць цягам некалькіх месяцаў, ну калі гэта зацягнецца, вырасці ажно на 20-30%. Ну як бы гэта шмат. Гэта першае, ну гэта непасрэднае вось кошты на паліва. Ну, кошты на паліва, гэта само сабой. Ну, з палівам там можа мы неяк з Расіі дамовімся, будзем купляць танней, там, ну, гэта окей, але вось электроніка і аўтазапчасткі. Другое, вось гэты Аб'яднаныя Арабскія Эміраты, гэта быў таксама хаб для беларускага экспорту ў краіны Афрыкі і Азіі. І гэта каласальныя аб'ёмы экспорту былі у 24-м годзе. Вось літаральна там толькі за дзень да вайны наш амбасадар у Эміратах пахваліўся, што 3,6 мільярды экспорту было ў Эміраты. Ну, гэта відавочна не ў Эміраты. Ну, па-першае, гэта гіганцкі. Праз Эміраты. Ну, як бы ён ідзе як бы ў Эміраты, але, ну, відавочна, што гэта не ў Эміраты.
гэта гіганцкі аб'ём рэальна, таму што там, ну, я не ведаю. Якія гэта галіны беларускай? І вось самае галоўнае, да, што ішло ў Эміраты. Першую чаргу ішло беларускае паліва. Вось, да, ну, гэта цікава, да, мы прадаем Эміратам, Тулу со сваім самаварам. мы прадаем Эміратам паліва. Я так разумею, што калі гэта паліва беларускае даходзіла да Эміратаў, оно там рабілася халяль аўтаматычна, і ўжо як эміратскае паліва прадавалася там у краіны усякія ну гэта канешне спекуляцыі, ну але я не бачу ніякіх іншых прычынаў, каб мы прадавалі бензін і дизель у арабскія эміраты у такіх гіганцкіх аб'ёмах, да? Вось. Ну і зараз гэтая лавачка-то перакрываецца. Ну таму Лукашенко, вось ён калі запрашаў гэтага іранскага амбасадара, да, ён же не за Іран перажываў насамрэч, ён за Эміраты хваляваўся. Ён не за тое, што Іран бомбяць, ён за тое, што Іран бомбіць перажываў. Іран бомбіць Эміраты, Іран перакрывае Армузскі праліў. І гэта, ну, гэта вельмі цяжкі удар можа быць па беларускаму экспорту, па беларускай эканоміцы, таму што, ну, па-першае, 3,6 мільярды, гэта гіганцкі аб'ём, рэальна, для Беларусі гіганцкі. У доларах? У доларах, так. Гэта гіганцкі для Беларусі, просто гіганцкі. 6 мільярдаў. 3,6 мільярды, гэта, ну, глядзіце, у нас таваразварот з Расіяй 55 мільярдаў. Ну, так гэта з Расіяй, да, а тут вось толькі наш, і гэта таваразварот. Там, ну, там палова дзесьці, гэта беларускі экспорт, а тут толькі ў Эміраты 3,6. І галоўнае, што гэта ж самы даходны беларускі экспорт, гэта ж паліва, гэта ж тое, на чым Лукашенко в асноўным і зарабляе. Але гэта вось Лукашенко. За Лукашенко, ну, ён неяк там дасць рады нешта іншае сабе будзе у свой гаманец дадаваць. Але вось, напрыклад, для простага, як кажуць, на тэлебачанні беларуса, гэта што? Ці адаб'ецца вось гэтая адсутнасць гэтага экспарту у Эміраты на простой беларусцы, якая пойдзе, не ведаю, за ЖКХ плаціць, ці там за... Ну так, глядзіце, вось я казаў, самы напроставы, да, гэта рост цэн на электроніку і аўтозапчасткі. Ну, гэта вось просто вот самае відавочнае. Што датычыцца да гэтых? Ну, Беларусь губляе вось гэтыя 3,6 мільярды долараў. І гэта менавіта грошы. Ну, як бы, вось, гэта не то, што мы там гандлюем з Расіяй, там, расійскія рублі, гэта вось, гэта долары, гэта вось менавіта вось грошы, якія атрымоўваюць беларускія прадпрыемствы, да. Яны гэтыя грошы там прадаюць на біржы, потым другія прадпрыемствы купляюць, яны могуць купляць імпарт за гэтыя грошы. Ну вось, як бы, ну вось уявіце, ось нема гэтых долараў. Сапраўдны істотны грошы. Я насамрэч, ну, нават не ведаю, дзе зараз гэта можна замяніць, бо ну, з Кітаем мы гандлюем у юанях, з Расіяй мы гандлюем у расійскіх рублях, як бы, а хто яшчэ, дзе яшчэ браць долары, да? І гэта праблема, таму што, ну, тады мы не можам купляць імпарт. Гэта па-першае. Другая праблема, гэта адбіваецца на валютным балансе ў краіне. Ну, то бок, калі там, ну, беларускі рубль, ён, ну, дарэчы, пачаў танець крыху, да, апошнім часам. Але, ну, беларускі рубель умацоўваўся, да, таму што вы, ну, як бы вы атрымоўваеце вось гэтую валюту, яна, попыт на валюту быў ніжэйшы, там прадаеце на біржы, рубль умацоўваецца. Ну, а зараз няма чаго прадаваць на біржы. Ну, як бы, не то, што нема, але, ну... І пойдзе ўніз. Гэта ваш прагноз? Не на конт рубля, ведаеце, я вось зрабіў прагноз пра рубель, што ён будзе 3,5 до канца года. Я ўлічыў амаль усё, абсалютна ўсё ўлічыў у гэтым прагнозе. Я там улічыў, як расійскі рубель рэагуе, кошты на нафту, і якія кошты патрэбны Расіі. Я, робячы гэты прагноз пра долар, я не ўлічыў адну маленечкую дэталь. Я не улічыў долар. Таму, ведаеце, ну, я не ведаю, што будзе адбывацца з доларам. Вось. Як бы, ну, у сэнсе, я маю на увазе, ну, Трамп можа што-небудзь зрабіць, і долар просто пойдзе ўніз. Наступны твіт, так. А увогуле, ёсць у Беларусі нейкая падушка бяспекі? Так, і падушка бяспекі ёсць, таму такога рэзкага падзення хутчэй за ўсё не будзе. Будзе вось такое плаўнае зніжэнне, якое, ну, прынамсі, мы зараз яго і назіраем, яно адбываецца ўжо. Падушка ёсць, она вельмі вялікая, рэкордныя рэзервы. Там па гэтых рэзервах ёсць пытанне, таму што там большая іх частка ў золаце. Вось, а, ну, золата гэта яшчэ трэба прадаць, там, як бы, і калі ты яго прадаеш у вялікіх аб'ёмах,
Кошты ўніз. Кошты ідуць уніз, як бы зразумела. таму калі там кажуць, што 8 мільярдаў у нас там залатых рэзерваў, ну гэта такія умоўныя 8 мільярдаў, да, там, як бы яны, калі вы іх будете прадаваць, то яны будуць ужо не 8 мільярдаў. Вось, але, ну, тым не менш, рэзервы ёсць. Там іншая справа, што трэба будзе плаціць па даўгах з гэтых рэзерваў, бо плаціць няма чым. Вось, але, ну, ўсё ж такі, от такога рэзкага падзення, ну, пакуль для гэтага, я б сказаў, няма ніякіх такіх прычынаў для рэзкага падзення, але ёсць прычыны для таго, каб беларускі курс паволі ішоў. А адносна, напрыклад, Расія, якая, ну, таксама Расія прадае газ, нафту Беларусі, зразумела, гэта кошты, якія яны там абмяркоўваюць. А ці уплывае зараз вось гэты канфлікт ізраільска-амерыканска-іранскі і вось гэтая сітуацыя з нафтай на Расію? І ці можа Расія, напрыклад, сказаць, ведаеце, у свеце такая сітуацыя, Беларусь купляць у нас нафту цяпер даражэй, напрыклад. Ну, Расія, канешне, можа, як бы, ну, але гэта вынік палітычных дамоўленасцяў, там, ну, гэта да рынку не мае адносінаў, гэта адносіны паміж Пуцінам і Лукашэнкам. Вось, на Расію гэтыя кошты, ну, як бы, ну, канешне, ўплываюць, да, і, ну, але Расія, ну, так, Расія можа прадаваць і танней Беларусі, калі там яны нейкім чынам дамовяцца, хаця, ну, гледзячы на тое, як Лукашенко учора гэта казаў, нешта не бачна, каб у яго былі перспектывы дамовіцца. Бо ён сказаў, што некаторыя, канешне, могуць выйграць, але вельмі не на доўгі час. Якая какетка. А вось Трамп, я гляджу, днямі на тыдні заявіў, што вайна хутка скончыцца, і пасля гэтага і нафта, і газ зноўку патанеюць. Вось. Але еўрапейскія эксперты лічаць зусім інакш. Ну, глядзіце, тут... Нішто таннець ужо не будзе. Не, ну, калі я вас зразумела, ён сказаў, нафта і кошты ўніз пайшлі. Ён там заўтра скажа, зноў пойдзем на Іран, яно будзе, ну, калібацца, як яны. Не, глядзіце, калі вайна скончыцца, ну, канешне, будзе залежаць ад канфігурацыі заканчэння гэтай вайны, але калі вайна скончыцца, ну, як бы кошты на нафту павінны пайсці ўніз, канешне. Ну, таму што праліў адкрыецца, з чаго ім быць такімі высокімі. Таму што, як я ўжо казаў, няма на рынку дэфіцыта нафты на міравым, так? Як бы зараз міравыя вось гэтыя запасы нафты, яны іх хопіць на тое, каб кампенсаваць поўнае закрыццё гэтага праліву цягам 400 дзён. Ну, то бок, як бы мы запасы высвабаждаем і, ну, ўсё окей. Вось, таму, ну, і, дарэчы, пра экспертаў, я б сказаў, што, ну, як бы такія вялікія экспертныя, не ведаю, такія салідныя экспертныя канторы, як я маю на ўвазе, там Фіч, Сусветны банк, яны нават не мянялі пакуль што сваіх прагнозаў на сярэдні кошт нафты на гэты год. Вось як былі прагнозы напрыканцы таго году, так яны і засталіся. Там у Фітча гэта, здаецца, $63, у Сусветнага банка гэта наогул $55. Гэта бренд. Ну, так. Вось, таму, ну, то бок, яны пакуль што не бачаць нават, ну, аснову, каб мяняць гэты свой прагноз. Таму, ну, я, на жаль, нічога не магу сказаць, калі гэта вайна скончыцца. Яны проста забілі на Трампа. Чуць крыху больш за $80. Учора было 100, здаецца. 100, а сёння вось яшчэ пайшла ўніз. Ну, вось яна так мяняецца ўвесь час, таму... Свет прызвычаіўся. Не, ну, я кажу, гэта рынок спекулянтаў. Хтосьці штосьці сказаў, а там, здаецца, што там было? Нейкі востраў Трамп разбамбіў, да? Праз які ідзе вось гэты нафтавы транзіт з Ірану, але не стаў бамбіць нафтавую інфраструктуру. Магчыма, таму цэны, што ён не стаў бамбіць нафтавую інфраструктуру, цэны крыху і знізіліся. Хай бы яны ўжо гулялі ў Твіттары, а не ў вайну. Залежыць ад аднаго чалавека. Дзякую вам вялікі, што нам гэта патлумачылі. Я была ўпэўненая, што вось калі нафта ўсё даражэй, тады я з каністрай павінна ўжо бегчы, стаяць, і нешта там вось паліва. Кудысьці трэба бегчы. Ты ж ведаеш, жанчына павінна быць... Цябе абы бегчы куды-небудзь. Ай, усё. Але зараз мы з вамі, з нашымі гледачамі ўсё зразумелі. Дзякуй вялікі, з намі быў Андрэй Махоўскі. Вось патлумачылі, дык патлумачылі. А далей у нас у праграме ўрывак з шухер-шоу Андрэя Павука. Нашыя пранкеры паспрабавалі паскардзіцца на лаянку Азаронка ягонаму кіраўніку Маркаву. І вось што з гэтага выйшла. Гэтых лысых ведаюць ва ўсім свеце, а нашага лысага ведаюць у РБ.
Ведаеце, пра каго зараз будзе сюжэт? Ну-ка, здагадайцеся. Паехалі. Это Марков Марат Сергеевич. Ну вы же звоните мне. У меня младший брат, он начал смотреть «Озаренка» и после этого всяким плохим словам научился. Сатанисты, ублюдки, трансквир, свиньи. Что с А этим вы где делать? были в это время, когда он смотрел? Я в это время, я не знаю, где я, где-то отдельно была. Так, хорошо. И какие плохие слова там были? Стримы ведет. Вот он говорил слово «свиномразь». Вот это очень, по-моему, нецензурное В выражение. программе «Тайные пружины политики» он говорил такие слова. Я не знаю, в какой конкретно программе, но это точно было из эфира «Озаренка». Потому что, сама Девушка, видела. давайте сделаем таким образом. Вы зафиксируете, в какой программе. Извращенцы, убийцы, педофилы, грязные лжецы, психопаты, садомиты, террористы, проститутки, плесень человечества, канализация, дно жизни, бесы. Они никогда не смотрят ОНТ. Девушка, вы же сейчас говорите без фактов. Я А вы говорю, мне почему без конкретно- факта? Я говорю, мой младший брат, ребенок, не достигший возраста 18 лет, Девушка, начал еще раз ругаться повторю. после эфиров на Еще раз канале. вам повторю, услышьте меня. Изложите, пожалуйста, конкретные факты, когда, в какой программе это было. И обязательно рассмотрим ваше обращение. Ах ты сука и блядь. Это нормально Где вообще? это было? Это Маргарита Левчук он так называл? Девушка, я уже, по-моему, сказал достаточно понятно. Вы изложите конкретные факты, напишите обращение в Министерство информации, мы будем разбираться. Спасибо. Позор вам, что вы не знаете. Хорошо, что знаете вы. Вось такі ён, міністр праўды Рэспублікі Беларусь пры Лукашэнку. Як па мне, агіднейшая пачварына. Просто агіднейшая. Менавіта за яго сваю дзейнасць ажыццяўляе Азаронак. Менавіта ён яго падбадрывае і захвочвае. Не забудзем, не прабачым. А до нас завітаў Андрэй Сульжыц з навінамі беларускіх соцсетак. Нормальный человек завітаў. Слухаеш Азаронка? Не, Час. не. Ніколі, нават вось гэтую азбуку, якую он там... Не буду цытаваць яго. Давай тады Што ў соцсетках? у нармалёвым Так, інтэрнэце. про беларускія соцсеткі. Сёння зробім невялічкае выключэнне. Мы заўсёды, ведаеце, паказваем всякие мілату, чужую, якую мы падглядзелі ў соцсетках, а сёння паспрабуем стварыць сваю. Одну секундачку, калегі. Сёння все соцсеткі будуць казаць пра гэтае міла відэа, як мы віншуем нашу дарагую Каценьку з мінулым днём нараджэння. Господь з вами, дзякуй. Дзень здава, і як мы рыхтавалі... Дорогая раз, два, три. Катенька, давай. A happy birthday to you. Подключайтеся. Дякую вялікі. Happy birthday, Гэта не Катенька, сёння, to гэта было ўчора. you. Сёння у іншых людзей, але дзякуй, я гэта з'ем А калі я так Смачна пастаўлю, есці, мы Катя. Андрушу не перакроем, вось. Так, не. Так, Дякую. вот файней. Ну, добра, все нормально? Войся коряк. У ТикТок меня Нарешті там- запампуйте. так. Давайте, а теперь Так, сур'ёзна. процягнем пра кветкі, бо мы на мінулым тыдні толькі адзначылі 8 сакавіка, зусім нядаўна. А любіць сваіх каханых мы працягваем штохвіліна ў незалежнасці ад дня тыдня, свята і... Ён не выучыў. Ага. Вось, але толькі цяпер, пасля 8 сакавіка сталі далятаць всякія відэа святкавання. Яшчэ жывыя тюльпаны стаяць у людзях на падваконні, а вось не ўсе з тых, хто дарыў гэтае свята, я зараз пра гандляроў кветак. Жывыя. Святкавалі, яны все жывыя, але таксама рызыкавалі у даволі яўнай небяспецы. Вось, напрыклад, паглядзіце на гэтых тэмшчыкаў, як назвалі іх у інтэрнэце, увага на экран. Это Менск, каменная горка. И подъехала автомобиль ГАИ. Так. И вот так шапики с кветками потихоньку ператвараюцца у нешта падобнае на мультик «Ну, погоди». Дарэчы, так было заўсёды. Я шмат разоў там вось бывала на гэтым каля гэтай крамы вялікай будаўнічай. І гэта заўсёды, гэта людзі, мне падаецца, адрэналіншчыкі. Яны не цемшчыкі, яны адрэналіншчыкі. Яны вось, мне падаецца, яны нават не гандлююць Хто не гэтым. рызыкуе Да. Той не мае мімозы. Я памятаю, на 8 сакавіка? Заўсёды людзі з кветкамі, з цацкамі збіралі свае рэчы і збягалі, а вось бабулькі з семкамі заставаліся. Так, бо яны там... З папіросамі і семкамі Так. заўсёды яны заставаліся. Это- Напішыце, ці ёсць у вас семкі на раёне? Ну, каб мы разумелі. Так,
Працягнем далей. Часта, ведаеце, бывае, што да всякія файныя спектаклі і ў цырк, да прыкладу, вельмі складана купіць квіткі. Яны зараню распрадаюцца. Але часам вось такі цырк можна пабачыць на вуліцах нашых гарадоў. І вельмі часта. І па тэлевізоры таксама. І вось гэтую магію паказваюць і беларусы ў соцсетках. Так, адзін блогер з Менску здзіўляе мінакоў некімі фокусамі, а пасля здымае іх рэакцыю. Вось на гэтым відэа вы заўважыце, в самому пачатку блогер гэты уроніць бутэльку і нейкім чынам яе магічна падыме, але самае галоўнае, трэба сачыць за рэакцыяй мінакоў. Увага на экран. Вось ідзе хлопец, от, ураніў, оп, яна сама падляцела. Оп, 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 вось так. То фізічна хуценька яны патлумачылі, як што ўсё адбываецца. Але цікава, як да чаго яны дайшлі пасля гэтага. Яны вось нават пасля будуць з чым там яны, я не ведаю. Але не будуць паўтараць дакладна. А як гэта было? Это невядома. Нешта там... Леска, глядзіце, няма, яны і не бачна, конечно, але... Ну, так хутка. Я бачу, такое замежныя блогеры рабілі. Гэта называецца пранк. Нет, пранк, гэта нешта... Так, гэта трошки... Давайте ляцець тады далей. Это калі непрыемна. Даведаемся Мы будзем спрабаваць так само. Па накатанай схеме хутенька. Все, што мы любім, коцікі і бульба. Пачнем з коцікаў. Спачатку паказваем наглядны прыклад таго, як узняць настрой кіроўцам на дарозе. Вось на Гарадзеншчыне знялі відэа, як ехалі на машыне, і ў машыне, якая стаяла перад імі, пабачылі нешта найлепшае за гэты тыдзень з катэгорыі мімімі. І вось гэта цяпер на вашых экранах. Увага на пухнатых пасажыраў. Кусь. Такая едзе копеечка, і сзади в этой копеечцы... Так, а гэта два ці адзін? Адзін котик мыецца, ляжыць і падымае настрой, і адразу лецім далей. Куды мы без бульбы? Значит, і рэйтынг відэа ў беларускіх соцсетак без бульбы быць не можа. І вось адзін з блогераў зняў відэа нашага улюбёнага карняплоду, і ён уражвае сваёй эмацыйнасцю. Бульбіна уражвае сваёй эмацыйнасцю. Давайте паглядзім разам. Вось на ёй намаляваны вясёлы смайлік. Разрэз раз, два, і смайлік троху і вось такі у нас атрымаўся. Але ж гэта не намалёвана. Это не намалёвана, это глазки. Это жыццёвыя рысы, там яшчэ год, там 4-й, 5-й, 6-й. Сапраўдная беларуска, гэтая бульба. Мне мою жонку нагадвае. Вось, яна як мы. Дзякуй вялікі. Кожную хвілінку розныя. Дзякуй вялікі, пухнатыя пасажыры, заўсёды маем сардэчкі. Нагадаем пытанне, шаноўнае спадарства. Як вы думаеце, ці будзе рост цэнаў на бліжэйшым часам? Ці яны, наадварот, панізяцца? Можете, як Андрей Махоўскі ці Сергей Чалы зараз выступіць як эксперт. Прагнозы, давайте свае прагнозы. Пішыце ў каментарах да гэтай трансляцыі ў YouTube на канале Белсат Лайф. Вось, просто тут унізе і пішыце. А ты пакуль не сыходзь, я табе скажу цікавую рэч. Цікавую, у меня тут напісана. Вось слухайце, хлопцы. Літва адзначыла 11 сакавіка дзень аднаўлення незалежнасці. Гэтае свята прызначанае ў памяць прыняцця 11 сакавіка 90-го года Верхоўным Саветам Літоўскай Рэспублікі акту аб аднаўленні незалежнасці Літвы. Так, дадам, вядома, што гэтак пачаўся распад Савецкага Саюзу, але ўсё прыйшло не імгненна і не без перашкодаў. Амаль праз год пасля той пастановы Літоўскага Верхоўнага Савету ў студзені 1991 года у Вільні адбыліся вулічныя сутыкненні паміж прыхільнікамі незалежнасці і савецкай арміі. Шмат хто з нас памятае гэты падзеі. Пралілася кроў, але літоўцы незалежнасць сваю адстаялі. Што цікава, у тых падзеях бралі ўдзел і беларусы. Адзін з іх, журналіст-пісьменнік Сергей Дубавец, падзяліўся ўспамінамі пра падзеі 35-гадовай даўніны ў сюжэце. Штурм тэлевежы ў Вільні 13 студзеня 1991 года стаў адной з самых трагічных падзеяў у гісторыі Літвы і наблізіў распад Савецкага Саюзу. Тысячы людзей выйшлі абараняць незалежнасць краіны. У
У той дзень савецкія сілавікі пайшлі на штурм. Загінулі 14 чалавек, а сотні былі параненыя. Сярод абаронцаў былі і беларусы, у тым ліку і пісьменнік-журналіст Сергей Дубавец. Мне вельмі прыемна ўспамінаць, бо я думаю, як не любяць успамінаць вайну тыя, хто на ёй быў. Не паказальна, а рэальна. Бо настрой быў абсалютна ваенны. І не было там карнавалу, не было таго, з чым у беларусаў асацыююцца беларускія падзеі. У нас былі крычалкі, там летнія песні, а 20-й год увогуле было свята ўсеагульнае. Тут нічого такого не было, была чыстая вайна. І народ быў настроены. Паўсюль віселі плакаты камунізма з жудзіка, камунізм забойца. Ну, і як бы нейкіх іншых матываў не было. Я быў амаль увесь час каля парламенту, а там сабралася нешта 1300, мабыць, народу. Я удзельнічаў у низовых работах. А это были работы, мы тягали блоки бетонные, обгородживали парламент, потому что были люди, слухали тады Радио Свобода, расійскую службу, якая літаральна пакрокава сачыла за рухам войскаў у паўночным гарадку, бо рыхтаваўся штурм парламенту. Да ўспамінаў Сергея Дубаўца мы сёння яшчэ абавязкова вернемся. Гэта будзе далей у праграме. А цяпер да нас у студыю завітаў Павел Латушка. Мы ўжо без палітык, кіраўнік, прадстаўнік, без... Хаця пра палітыку таксама будзем размаўляць. Вітаю вас. Мы пра палітыку перш за ўсё. Так. Вітаем. Ну, першая навіна да таго, як мы перайдзем да тэмы, якую планавалі. Першых, гэта вы як ньюсмейкер, як інфлюэнсер у галіне палітыкі. Гэта пра тое, што была пастанова Офісу пракурора Міжнароднага крымінальнага суда распачаць расследаванне беларускай сітуацыі ў звязку з злачынствамі супраць чалавечнасці, якія здзяйсняюцца грамадзянінам Лукашэнкам і ягонымі памагатымі. Распавядзіце, што гэта вось што будзе, што яны будуць расследаваць, якія гэта злачынствы і калі нам чакаць вынікаў. Я нават працытую, гэта быў зварот Літвы, так? Я разумею. І вось на гэты зварот Літвы прыйшоў такі адказ. Прыйшлі да высновы, што ёсць разумныя падставы меркаваць, што злачынствы паводле рымскага статута былі здзейсненыя, як мінімум, часткова на тэрыторыі Літоўскай Рэспублікі. Ну, тады некалькі слоў ад пачатку гэтай справы. 2023 год мы звярнуліся да Міністэрства юстыцыі Літвы з прапановай скарыстаць з артыкулу 14 рымскага статуту і пратрактаваць тую сітуацыю, якая адбываецца ў Беларусі, як злачынства, якія маюць характар трансгранічны, празмежны, бо фактычна мы не з'яўляемся Беларусь членам Міжнароднага крымінальнага суда, і мы абмежаваны ў магчымасцях правядзення нейкіх следчых дзеянняў. Ну, не мы, а Міжнародны крымінальны суд. Але мы выпрацавалі стратэгію разам арганізацыі Justice Hub. Это вядомы дэпутат Еўрапарламента Даніус Жалімас. Я учора яму таксама дзякую за гэта, і я думаю, эфіры трэба сказаць дзякуй. Правую стратэгію наша каманда Народнага антыкрызіснага ўправлення аб тым, што злачынства пачынаецца на тэрыторыі Беларусі і працягваецца на тэрыторыі краін удзельніц рымскага статуту Міжнароднага крымінальнага суда. І мы абгрунтавалі гэта. Мы працавалі год канфідэнцыйна з Міністэрствам юстыцыі. Міністэрства юстыцыі ацэньвала гэта. Яны нават да гэтага далучылі
запросілі вядомых брытанскіх адвакатаў, які далі аналіз і пагадзіліся з нашым правовым падыходам, і пазней ужо урад Літвы 30 верасня 2024 года перадаў беларускую сітуацыю для разгляду прокурору міжнароднага крымінальнага суда. Дарэчы, Лукашенко тады сказаў, што нічога ў іх не атрымаецца. Так вось я магу сказаць, атрымалася. Бо менавіта на гэтым тыдні офіс прокурора міжнароднага крымінальнага суда, прааналізаваўшы ўсе сабраныя матэрыялы, гэтую правовую стратэгію, пацвердзіў, што выкананы ўсе умовы, неабходныя для пачатку расследавання, крымінальнага расследавання гэтай справы. Добра, вось яны прааналізавалі, сабралі ўсё. Я яшчэ хочу падзякаваць правовым нашим праваабарончым арганізацыям, бо была створана пры нашым удзеле праваабарончая арганізацыя, не толькі і замежныя. Вясну я тут магу узгадаць, і іншыя, якія збіралі таксама гэты доказы і перадавалі ў офіс прокурора. Апошні вось нават мы расказвалі, што мы перадалі памяці, Лукашенко публічна заявіў пасля дэпартацыі палітзняволеных, што это маё было рашэнне выкінуць іх, ніхто мае права вярнуцца і пазбавіць дакументаў. Гэта адзін прыклад, але мы доказали, что таких прыкладаў, на жаль, десятки, сотні тысяч. Бо ў наших документах, і перадусім у документах уже Літвы, было прадстаўлена інфармацыя, што не менш чым 600 тысяч беларусаў былі вымушаны пакінуць тэрыторыю краіны. Бо ў Беларусі атмасфера тэрору, страху, пераследу, злачынстваў, і людзі, прабачце, уцікаюць з краіны. Яны вымушаны выязджаць з краіны, яны дэпартуюцца. І гэта ўсё ўжо з пункту гледжання міжнароднага права даказана. Зараз, калі ўжо ідзе следства, доказная база ёсць, прокурор бярэ гэтую доказную базу, у рамках следства пачынае фарміраваць крымінальныя справы. Крымінальныя справы ў адносінах канкрэтных асобаў, якія вінаваты ці падазраюцца віну усталіць міжнародны крымінальны суд у здзяйсненні гэтых злачынстваў. Гэта не адзін Лукашенко будзе. Гэта ўвогуле мы прадставілі такі падыход, што гэта дзяржаўная палітыка на самым вышэйшым узроўні, на ўзроўні ўрада краіны. Ну, выкарыстоўваецца тэрмін «урад», не выкарыстоўваецца там адміністрацыя Лукашэнкі. Да? Так вось, калі гэта вышэйшая дзяржаўная палітыка на вышэйшым узроўні, то, па нашаму меркаванню нашых юрыстаў, першыя, хто трапляюць пад фокус ці пад узбуджэнне крымінальных справаў, гэта грамадзянін Лукашенко і грамадзянін Карпенков. Бо больш на іх было сабрана доказаў, але гэта не азначае, што прокурор, аналізуючы доказную базу, не можа пазней уже фокусавацца на ўзбуджэнні крымінальных справ у адносінах да іншых высокапастаўленых чыноўнікаў. Бо міжнародны крымінальны суд займаецца перадусім высокапастаўленымі чыноўнікамі. Пасля гэтага, калі ўжо ўзбуджаецца крымінальная справа у адносінах да канкрэтнай асобы, вось тады прокурор звяртаецца да палаты папярэдняй вытворчасці міжнароднага крымінальнага суда з запытам аб выдачы ордера на арышт. Калі прыкладна, які срок прыцягнення да адказнасці? Ну, это прокурор вырашае. Мы же зразумела, это выключна аўтаномнае рашэнне прокурора. Гады? Я скажу так, сёння ёсць адзін выклік, якім я магу падзяліцца, выклік фрагментацыі гэтай справы. На жаль, на сённяшні дзень моцная, невялікая дзяржава Літва, якая ініцыявала гэтую справу. І вось сёння для нас, для нашай каманды Народнае антыкрызіснае ўпраўленне, галоўнай задачай будзе сфокусавацца на том, каб яшчэ больш краінаў падтрымалі ўжо само расследаванне. Найбольшая колькасць ахвяраў знаходзіцца на тэрыторыі Польшчы. Гэта сотні тысяч. На тэрыторыі Літвы мы ацэньваем 70 тысяч тых, хто выехаў, не толькі колькі ўжо засталося, а хто вымушана выехаў на тэрыторыю Літвы. На тэрыторыі Германіі 10 тысяч. І мы спадзяемся, што гэтыя краіны, як і іншыя краіны. Я вось быў на гэтым тыдні ў Францыі, у Парыжы размаўляў з МЗСам Францыі. Гэта могуць быць і Латвія, Эстонія, і ўсе краіны фактычна Еўрапейскага Саюза, дзе знаходзяцца грамадзяне Беларусі, якія з'яўляюцца членамі міжнароднага крымінальнага суда. Яны могуць далучыцца да гэтай справы, каб прокурор разглядаў ужо поўны кантэкст гэтай справы, не толькі літоўскую сітуацыю, разумееце, бо сёння фокусавацца яны будуць толькі на ахвяраў, якія знаходзяцца ў Літве. І тады справядлівасць фактычна маюць права аднавіць ці атрымаць ахвяры беларусы, якія пражываюць у Літве. Нам важна, каб правасуддзе было комплексным, яно было усеабдымным, і каб прокурор, прадстаўляючы ўжо гэтую справу ў міжнародны крымінальны суд, калі яна ўжо будзе расследавацца, судовае паседжанне будзе, каб ён бачыў увесь гэты велічэзны кантэкст. Тое, што сказаў, 600 тысяч. Вы, дарэчы, сказалі цікавую рэч, што гэта не толькі пра тое, што адбываецца ўнутры Беларусі, але і пра
той ціск, які працягваецца на грамадзянаў у Еўропе. І вось наша тэма сённяшняя галоўная, але все галоўныя, якія вы прыносіце, мне падаецца, бо заўсёды гэта навіны. Гэта ціск на грамадзянаў, якіх вербавалі, якія знікалі, якіх скралі і працягваюць. На мінулым тыдні у нас 3 прыклады нашай каманды, калі спробы зноў вярбоўкі, было іх ужо 14 да гэтага, ваенны прокурор праводзіць адпаведнае следства Польшы. Вы пыталіся, калі адбудзецца гэты ордер. Я скажу так, што на сённяшні дзень, калі ўжо ўзбуджана крымінальная справа, гэта можа адбыцца кожнага дня. Мы не ведаем калі. Гэта можа быць месяц, а можа быць і заўтра. Таму Лукашенко на сённяшні дзень абмежаваны у палётах у краіны, якія з'яўляюцца сябрамі міжнароднага крымінальнага суда, гэта 124 краіны, транзітны пралёт над гэтымі краінамі, бо краіны не павінны даваць згоды. Ну, але калі можа хтосьці даць згоду, а пазней пасадзіць самалёт, і ён будзе затрыманы. І гэта можа тычыцца таксама акрэсленай, а можа не акрэсленай, скажем так, колькасці вышэйшых асобаў, генералаў, міністраў, старшыняў аблвыканкамаў, якія займаліся менавіта і працягваюць займацца злачынствам супраць чалавечнасці. Гэта важны сігнал. Давайте так, хтосьці скажа, ну калі затрымаюць Лукашенка, гэтае пытанне атрымліваюць. Я б хацеў, каб гэта адбылося. Калі гэта адбудзецца, мы не ведаем. Ён з аднаго боку не прэзідэнт, не прызнаецца дэмакратычнымі краінамі свету. Ён не мае ядзернай зброі, як Пуцін. Таму гэта больш рэальна. Ён вельмі баіцца гісторыі Мілошевіча. З Мілошевічам гэта адбылося. Адбылося з іншымі дыктатарамі. Але гэта таксама сігнал элітам вакол яго. Думайце сваімі галовамі. У вас няма 1000 ахоўнікаў службы бяспекі. У вас няма сваіх самалётаў. У вас няма 20 рэзідэнцый, яшчэ рэзідэнцыі ў Эміратах, у Амане і гэтак далей. Вы патрапіце пад гэтую адказнасць значна хутчэй. Думайце галавой перад тым, як выконваць гэтыя загады Лукашэнкі. Думайце пра Мадура. Пра Мадура думайце. Яшчэ... Вернемся да тэмы ціску на тых, хто выехаў за мяжу. Год таму знікла Анжэліка Мельнікава. І вось, дарэчы, да яе сітуацыі былі розныя пытанні, ці яна агентка, ці яна знікла, ці яе скралі, ці на яе ціснулі. Гэта таксама, вось гэтыя рэчы, якія з ёй адбываюцца, мы нават не ведаем падрабязнасцяў, гэта таксама ціск. Па-першае, хочам паказаць відэа яе апошняга з'яўлення ў публічнай прасторы. І пяройдзем, вось зараз вас зацікаўлю, ёсць апдейты, абнаўленне і такі эксклюзіў у Пал Палыча, але зараз паглядзіце, калі ласка, відэа апошняе з Анжэлікай публічнай прасторы. А сёння я сумую па сваёй радзіме. Таму я хачу, каб мяне пачулі не толькі ў гэтым зале, але і на радзіме. Гэта я прысвячаю сваім настаўнікам і сябрам. Ад родных ніў, ад роднай хаты, у панскі двор дзеля красы. Гэта апошняе з'яўленне Анжэлікі. Мы вырашылі так, не цалкам глядзець, бо... Я атрымаў учора вечарам, дарэчы, вось так трапілася, прыйшла пошта, я быў у камандыроўцы ў Брусэлі, у Парыжы, і якраз пайшоў на пошту, і прыйшло шмат карэспандэнцыі з пракуратурамі, вось нават па маіх справах ідзе 5 крымінальных справаў адначасова з пагрозамі і ціскам. Так вось, мне магу зачытаць нейкія фрагменты. Гэта Нацыянальная пракуратура Польшы, дэпартамент па барацьбе з арганізаванай злачыннасцю. Што адказвае прокурор на мой запад генеральнаму прокурору Польшы, міністру юстыцыі Польшы па яго даручэнні. На жаль, мы не з'яўляемся бокам, і мне адказваюць як Паўлу Латушку і намесніку кіраўніка аб'яднанага пераходнага кабінета. Бокам у гэтай справы. Таму мы не можам азнаёміцца з матэрыяламі, з доказнай базы, якая сабрана. Але тут утрымліваюцца запэўненні, што і прокуратура, і агентства нацыянальнай бяспекі, унутранай бяспекі АБУВ Польшы ажыццяўляюць усе неабходныя дзеянні для таго, каб усталяваць месцазнаходжання Анжэлікі Мельнікавай. І таксама і каб высветліць прычыны раптоўнага зарвання кантактаў з блізкімі на тэрыторыі Польшы. Анжэліка Мельнікава з'яўляецца пакрыўджанай асобай у гэтай сітуацыі. Таму нашы дзеянні накіраваны на тое, каб дапытаць яе, апрасіць яе, можа лепш сказаць так, на прадмет, што стала прычынай яе
выезду з тэрыторыі Польшы і якія дзеянні ў адносінах да яе ажыццяўляліся перад яе выездам на тэрыторыі Польшы. А зараз давайте, вось такая інфармацыя. Мы ведаем, што артыкул 130 бадай жа крымінальнага кодекса Польшы гэта пазбаўленне, наўмыснае пазбаўленне свабоды чалавека, да, насильственное пазбаўленне свабоды чалавека. Так падыходзіць пракуратура. То есть яна разглядае яе як ахвяру, як пакрыўджаную асобу ў гэтым кантэксце. І што яе прымусова прымусілі пакінуць тэрыторыю Польшы. Гэта першае, гэта афіцыйная версія. Што мы маем на сённяшні дзень, каб не спекуляваць? З аднаго боку, першае, яна была членам двух ініцыятыў. Ініцыятыў Народнага антыкрызіснага ўправлення і кіберпартызан. Яна была таксама кіраўніцай Коордынацыйнай рады. Калі яна працавала кіраўніцай Коордынацыйнай рады, мы памятаем яе публічныя дзеянні. Вось якраз Міжнародны крымінальны суд. Студзень мінулага года. Паседжанне адкрытае Коордынацыйнай рады, слуханні аб адказнасці Лукашэнкі за злачынствы супраць беларускага народа і Украіны. За дзень да гэтага амерыканскі бок спыняе ўсё дофінансавання, і ў нас стаіць пытанне зрыву паседжання Коордынацыйнай рады. Я памятаю, калі яна мне тэлефанавала фактычна ноччу, дзесьці каля 12 ночы, і проста плакала, бо яна не ведала, што рабіць, бо трэба было пацвярджаць квіткі, гатэлі, аренду і гэтак далей. Але яна сказала, я заплачу сваімі грашыма. І я ведаю дакладна, што частку сродкаў на гэтае паседжанне выдаткавала сваіх грошай. А гэтае паседжанне прыняла рэзалюцыю аб адказнасці Лукашэнкі, у тым ліку за злачынствы супраць чалавечнасці, чым займаецца зараз Міжнародны крымінальны суд. І гэтая рэзалюцыя пайшла ва ўсе еўрапейскія парламенты, члены Міжнароднага крымінальнага суда, краіны члены Міжнароднага крымінальнага суда. Пазней, выступленне на парламенцкай асамблеі Савета Европы. Мы першы раз, наша дэлегацыя, сядзім на палітычным камітэце, і яна мне пытаецца, Павел Павлович, а вось тут мне ўнесці папраўку, там тычылася прызнання Коордынацыйнай рады. А я кажу, Анжеліка, шчыра, не ведаю, мы першы раз удзельнічаем, ці можна зараз падняць руку і сказаць слова? І яна не падняла руку, гэта была моя віна, яна пабегла да дэпутатаў, якія з'яўляюцца уже давно там членамі ПАСЕ, і пазней яна унесла гэтую папраўку, сабраўшы подпісы. І гэтая папраўка прайшла. І выступаючы на пленарным паседжанні парламенцкай асамблеі Савета Европы, першая яна прызвала не прызнаць выбары 2025 года, і ў рэзалюцыі гэта было прапісана, прызнаць Коордынацыйную раду, аб'яднаны пераходны кабінет і офіс Ціханаўскай як інстытуты дэмакратычных сіл. І гэта трапіла, і прыцягнуць Лукашэнку да адказнасці. І гэта трапіла ў гэтую рэзалюцыю. Далей, паглядзіце, чым займаліся кіберпартызаны. А яна кіраўніца фундацыі. Кіберпартызаны вельмі моцная актыўная арганізацыя, якая нанесла шкоду ўзброеным сілам Расійскай Федэрацыі і Рэспублікі Беларусь. Як вы думаеце, пасля гэтага спецслужбы будуць цікавіцца ёй? Будуць. Чым займаецца НАУ? Санкцыямі і міжнароднай адказнасці. Будуць ёй цікавіцца спецслужбы? Будуць. Што тычыцца праверкі? Давайте так. У нас няма контрвыведкі, і мы не можам тут ажыццяўляць контрвыведвачную дзейнасць. Гэта забаронена законам. Але хто займаецца у нас контрвыведкай? Шаноўныя арганізацыі, якія, я шчыра кажу, шаную, у нас добрыя адносіны і з Белполам, і з кіберпартызанамі. Яна таксама грамадзянка Польшы, і яна прайшла праверку АБВ, Міністэрства ўнутраных спраў, пагранічнай службы. Калі ласка, што тычыцца грошай? Вось яшчэ адно пытанне. Ну, давайте так. Гэта фундацыя Беларусь Ліберці, гэта фундацыя кіберпартызан. І, конечно, калі Коордынацыйная рада, нарада фракцыі, наколькі я ведаю, атрымала інфармацыю, што пойдзе транш на Коордынацыйную раду, я не ведаю, но я спадзяюся, што яны ведалі, што ідзе гэта ў фундацыю Беларусь Ліберці, якая фундацыя кіберпартызан. Хтосьці мог сабе ўявіць, што з фундацыі такой шаноўнай арганізацыі можна пазней вывесці грошы. Вось і ўзнікае пытанне, што это факты. Гэта дакладныя факты. Все іншае спекуляцыі. Сказаць, што такое мог рабіць чалавек, які працуе на спецслужбы, можна, но наўрад ці. Зашмат шкоды было нанесена таму же рэжыму Лукашэнкі. Магла натрапіць у гэту як медовую лавушку, да? Магла. Тэоретычна яе маглі. У нас была інфармацыя таксама, што яе змушалі ажыццявіць крымінальныя дзеянні, скажу так, у адносінах да членаў каманды Народнага антыкрызіснага ўправлення. Яе пачалі прымушаць. І гэта магло стаць прычынай яе знікнення. Ну, мабыць, ёсць у вас у калектыве чуткі, плёткі, ваша інтуіцыя, мабыць, дзе яна зараз? Што з дзецьмі?
Дзе грошы? Я могу сказаць не працэсуальна тое, што я атрымаў інфармацыю, што дзеці знаходзяцца на тэрыторыі Беларусі. Дзе яна знаходзіцца, месца знаходжання не усталявана, і ведаю таксама не працэсуальна, што яна не знаходзіцца з дзецьмі. Вось. І за гэты год не было ніякіх сігналаў ці спробаў. Ну, напрыклад, таварышы майоры, як кажуць, не выходзілі на сувязь. Вось я памятаю, быў кейс пра тое, што і відэа з ёй ёсць, і таксама спраўдзілі, што гэта відэа нібыта не новае. Ніводнага сігнала, ніводнага... Не было. Не, мы не атрымліваем ніякай інфармацыі. Мы толькі камунікуем з афіцыйнымі ўладамі, гэта агенцтва ўнутранай бяспекі, АБВ Польшы і пракуратура, як бачыце. Тое, што мы атрымліваем афіцыйна, мы можам выкарыстоўваць у афіцыйнай камунікацыі. Неафіцыйна з Мінску, з Беларусі. Но я сказаў, што былі сігналы, што яна магла атрымаць прапанову у нейкі момант зрабіць нейкі дзеянні супраць нас. Пад прымусам, што выкарыстоўвалася супраць яе, но она адмовілася ад рэалізацыі гэтай прапановы, што стала прычынай яе знікнення з тэрыторыі Польшы. Ці праўда і не? Я спадзяюся, што мы калісьці аб гэтым даведаемся. А ці мае права на існаванне такая ідэя, што яна з самага пачатку была... Не. Ну, яшчэ раз, прабачце. Ну, слухайце, я дасведчаны амбасадар. Я ведаю, наколькі важна... Колькі вы яе ведаеце? Не, пытанне не колькі я ведаю. Я ее ведаю з 2000, зараз магу памыліць, з 2022 года, бадайжа, да? Значыцца, пытанне ў тым, як дасведчаны дыпламат. Уявіце сабе, я амбасадар у Францыі, я адказваў за працу Савета Европы, супрацоўніцтва Савета Европы. І тут з'яўляецца ў парламенцкай асамблеі Савета Европы дэлегацыя дэмакратычных сіл. А місію Беларусі, якая там была ад-хок, выкідваюць, за дзверы выставляюць. І ў гэты момант там працуе дэлегацыя, якая дамагаецца таго, што прымаецца рэзалюцыя аб непрызнанні выбараў, прызнанні Коордынацыйнай рады. Яна ж таксама, яна дамаглася прызнання Сенатам Польшы Коордынацыйнай рады як парламента на эміграцыі. Гэта афіцыйны дакумент. Я ее просто один раз прывёў у Сенат, пазней яна ножкамі адбегала, і гэтае рашэнне было прынята. Прабачце. Калі яна дамагаецца таго, чтобы Лукашэнку прыцягнулі да адказнасці, калі яна працуе ў кіберах, якія наносяць велічэзную шкоду ўзброеным сілам падчас агрэсіі, ну, тут штосьці не складваецца. А ці не можа быць такога... Занадта шкоды, разумееце? А ці не можа быць такога, што ваш профіль як былога амбасадара і міністра добра ведаюць там КГБ і іншыя беларускія арганізацыі, яны такія: Пал Палыч вельмі паважае эфектыўнасць. Давайте дашлем эфектыўную асобу, якая павырашае некаторыя... Яшчэ раз. Які аргумент? Ну, прабачце, палата прадстаўнікоў хоча быць у парламенцкай асамблеі Савета Европы і ў кангрэсе мясцовых органаў улады Савета Европы, а там нашы дэлегацыі Коордынацыйнай рады знаходзяцца. Мы выкідваем інстытуты. Я ведаю, што ў Мінску вельмі моцна ставяць прэтэнзію замежным партнёрам за тое, што мы маем тут кабінет і Коордынацыйную раду. І чалавек, які амаль прыцягнуў Лукашенка да адказнасці. Ну, як? Дапамагаў, я кажу, можа так. Дапамагаў. Таму, ну, гэта вельмі складана казаць, што гэты чалавек мог працаваць у інтарэсах спецслужб і наносіць столькі урону, шкоды самому рэжыму. Гэта які карт-бланш трэба на гэта імець? І што за гэта ордэн пазней ён атрымае? Будзем чакаць, сачыць за падзеямі. Дзякуй вялікі. Ну, галоўнае, мне падаецца, галоўнае ў любой сітуацыі з гэтых, хай будзе жывая. Хай дзесьці будзе жывая, хай знойдзецца ці не знойдзецца, але будзе жывая. А ўсё астатняе мы... А зараз давайте паглядзім, што адбываецца ў свеце. Дыснейленд цяпер не толькі на сушы, таму рыхтуйце свае чамаданы. У Сінгапуры прэзентавалі Disney Adventure, самы вялікі карабель у гісторыі кампаніі. Гэта сапраўдны плавучы горад на 6500 гасцей. Тут ёсць усё, ад парку з замкам пасярод акіяна да першых у свеце амерыканскіх горак на верхняй палубе. Самае цікавае, што гэта круізы ў нікуды. Карабель проста выходзіць у мора, каб вы маглі напоўніцу атрымаць асалоду ад атмасферы Marvel, Pixar і старой добрай класікі. Магія пераязджае і ў Еўропу. У Парыжы выставілі на продаж легендарныя кінаартефакты. Галоўныя лоты, чароўныя палачкі Рона Уізлі і Валан-дэ-Морта. Калі хочаце адчуць сябе цёмным лордам, рыхтуйце каля 20 000 еўра. Акрамя гэтага з малатка пойдуць ногі Хобіта,
і знакамітыя жукі з Індыяны Джонса. Аўкцыяністы кажуць, што для Францыі гэта першая такая маштабная падзея. Шанец дакрануцца да мары, ну і патраціць кучу грошай будзе ўжо 3 красавіка. У індыйскім горадзе Уці турысты зноў штурмуюць знакаміты цацачны цягнік. Гэта не атракцыён, а сапраўдная гістарычная чыгунка, якой больш за 100 гадоў. Вузкая каляіна, малюсенькія вагоны і неверагодныя віды. Маршрут праходзіць праз 250 мастоў і 16 тунэляў. Ідэальна для тых, хто не любіць спяшацца. Гэта падарожжа доўжыцца 5 гадзін, і за гэты час вы пабачыце лепшыя гарбатныя плантацыі Індыі. У Рыме вяртаюць бляск адной з самых прыгожых базілік – Сан-П'етра-ін-Вінколі. Менавіта там знаходзіцца знакаміты Майсей Мікеланджела. Цяпер рэстаўратары працуюць пад самой столлю. Яны літаральна па міліметры здымаюць шэрую фарбу мінулых стагоддзяў, каб адкрыць яркія роспісы эпохі Рэнесансу. Аказалася, што пад шэрым слоем хаваліся гербы кардыналаў і яркія фарбы 15 стагоддзя. Убачыць абноўлены інтэр'ер і легендарныя ланцугі святога Пятра ва ўсёй красе можна будзе ўжо гэтым летам. BTS вяртаюцца, і паўднёвая Карэя стаіць на вушах. 21 сакавіка ў цэнтры Сеула пройдзе бясплатны канцэрт у гонар новага альбома. Чакаецца больш за 260 000 фанатаў. Гэта будзе адзін з самых масавых сходаў у краіне з часоў чэмпіянату свету па футболе ў 2002 годзе. Улады рыхтуюцца сур'ёзна, мабілізавана амаль 5000 паліцэйскіх. Чыноўнікі кажуць, што свет павінен пабачыць не толькі кей-поп, але і кей-сэфіці – узорную бяспеку. А зараз вашыя каментары. Нагадаю пытанне сённяшняга дня. Ці будзе рост цэнаў, так? Так. Не ведаем, ты у нас вядоўца. А у Беларусі, у свеце... А про Анжеліку там ўсё пішуць? Ну, найперш пішуць пра Анжеліку на другім месцы. На першым месцы віншуюць нашу Кацю з мінулым днём нараджэння. Віншуюць днём нараджэння. І вось тут загадку я табе загадаю, а ты здагадайся, хто цябе павіншаваў. Далучайся да віншавання, зычу Каці ўсяго найлепшага, шчасця, здароўя, каб Дзяніс заўсёды слухаўся і каб рыба лавілася. Я здагадаюся з першай ноты. Валер? Валер Руселік. Валер. Віншаванне перададзена. Ну, а на конт цэнаў. Цэны будуць расці, бо яны не могуць расці. Вось это аналітыка. Не могуць не расці. Не могуць не расці. Так, вангую, цэны павысяцца. Інфляцыя павысіцца. Маразм павысіцца. Беларуская стабільнасць не падвядзе. Усё добра, упэўнена зато. Сапраўды, ну, стабільнасць – это таксама прызнак майстэрства. Так. І вось такое, па кар'ернай лесвіцы, калі ўніз, але ж па лесвіцы, не важна, што ўніз. Стабільна. Да. Актывізаваліся вельмі моцна боты. І вось тут у каментарах гадаюць, ці то яны актывізаваліся таму, што Пал Палыч Татушка прыйшоў да нас, ці то, што ў Каці дзень нараджэння, пакуль што невядома. Пакуль так. Гэта нешта боты заўсёды з'яўляюцца тады, калі нешта рыхтуецца. Вось мы на парозе чагосьці. Мы таксама гэта бачым і ў асабістых інстаграмах, у фейсбуке. Яны вось такія... Ну, грошы на новы квартал, грошы выдалі. Такія ноунеймы без... Грошы на весну далі. Так, мабыць. Бюджэты далі. Ну і што? Цікава. Яшчэ трошкі эканамічнай аналітыкі ад нашых каментатараў. Будзе ўвесь час расці галоўная цана кіравання Лукашэнкі, палітычная эканоміка. Чым больш ён на пасадзе, тым больш прыйдзецца плаціць, а ён сыдзе. І апошняе. Гледзячы на кошты ў крамах, я здзіўляюся, чаму там не выдаюць мяккі абутак і экскурсавода. Ну, нібы это такое, паглядзець на нешта ў лакшуры. Дзякуй. Скончылася першая гадзіна нашего шоу. Гэта раніца з Белсатам. Мы вядоўцы, гэта шоу, гэта Белсат. Спявай, каб пачуў невераходны край. Станавіся, побачы, спявай, каб пачуў невераходны край. Колькі незнаёмых і неверагодных сёлета бачыў упершыню новых маіх родных некалькі мільёнаў. Сёлета я знайшоў сваю сям'ю. Привет, белорусики!
солнечный промень. Просто быть собою, просто жить с любовью, просто быть и ведать, будет день. Становися поважи, спявай, как почув невероятный край. Становися поважи, спявай, как почув невероятный край. Становися поважи, спявай, как почув. Раніца з Белсатам у эфіры студыі Дзяніс Дадзінскі і Кацярына Раецка. 15 сакавіка заўтра дзень Канстытуцыі. Менавіта 15 сакавіка 1994 года быў прыняты асноўны закон Рэспублікі Беларусь. Канстытуцыя была узорна-дэмакратычнай, Але за 32 гады яе столькі размянялі і так перапрацавалі, што ў цяперашняй рэдакцыі гэта зусім іншы дакумент. Праз некалькі хвілінаў мы абмяркуем гэтую праблему з Анатолем Лебедзькам і Паўлюком Быкоўскім. А пакуль глядзім сюжэт пра згвалтаваную беларускую канстытуцыю. 15 сакавіка Беларусь адзначае дзень Канстытуцыі, але для многіх гэта не свята, а хутчэй дзень памяці па дакуменце, які калісьці абяцаў нам вольную і дэмакратычную краіну. Канстытуцыя 1994 года была сур'ёзную грамадскую дамоваю, дзе ўлада належала народу, а прэзідэнт быў толькі выканаўцам. Сёння ад таго дакументу засталася толькі вокладка. Першы самы балючы удар быў нанесены ў 1995-1996 годах. Лукашенко правёў так званы рэферэндум. У выніку мы страцілі пагоню і бел-чырвона-белы сцяг, нацыянальныя сімвалы нашай гісторыі. Беларуская мова дэ-факта была выцесненая на другі план, а прэзідэнт атрымаў права прызначаць суддзяў, распускаць парламент і выдаваць дэкрэты, якія мацнейшыя за законы. Жорсткае разбурэнне парламенцкай сістэмы не засталося без адказу, хіба што інтэлігенцыі. Пісьменнік Васіль Быкаў у тыя дні выказаўся вельмі проста і дакладна. Сёння ён перамог рукамі гарэлаў у чорных масках. Ужо пэўна, што на Беларусі не будзе парламенту, не будзе дэмакратычных выбараў, і знікнуць рэшткі вольнай прэсы. Краіны закіруе прэзідэнцкая хунта, а як кіруюць хунты, мы добра ведаем з нядаўняга вопыту. Што ж, можна хіба павіншаваць беларусаў з мінулымі выбарамі. Гора не зробіш для сябе, для грамадскасці, для нашчадкаў. У 2004-м чарговы раз перапісалі Канстытуцыю. Тады знялі абмежаванні па прэзідэнцкім тэрміне. Лукашенко атрымаў магчымасць абірацца бясконца. Аднак самы цынічны крок адбыўся ў 2022-м. З Канстытуцыі выкраслілі артыкул, які абвяшчаў Беларусь бяз'ядравай зонай і нейтральную дзяржавай. Гэта была клятва нацыі, якая перажыла Чарнобыль. Выкрасліўшы гэты статус, рэжым ператварыў краіну ў ядравы плацдарм, а кожнага беларуса ў закладніка чужых імперскіх амбіцыяў. Што засталося ад Канстытуцыі 1994 года? Артыкулы пра правы чалавека выглядаюць як здзек, а падзел уладаў ператварыўся ў тэатр аднаго акцёра. Гэта гісторыя пра тое, як галоўны закон, які мусіў абараняць нацыю, ператварылі ў прыладу нашага зняволення. Паразмаўляць, чаму ж гэткі лёс напаткаў такую першапачаткова-дэмакратычную канстытуцыю, да нас у студыю прыйшлі палітык Анатоль Лебедзька і медыаэксперт і журналіст Паўлюк Быкоўскі. Спадарства, вітаем вас. Вітаем. Мы бачым, чуем. Анатоль? Вітанне. Вось. Вы нас чуеце? Паўлюк, вітаем вас, бачым, чым. Я і бачу, і чую. Дзякуй вялікі. Некаторыя нашы гледачы, Паўлюк, давайце першае пытанне да вас, нарадзіліся ўжо пасля прыхода Лукашэнкі да ўлады, і ці можна вось зараз такім агульнымі нейкімі мазкамі патлумачыць, ці было ўжо тады зразумела, што з краінай будзе нешта не так, ці не ўсе гэта разумелі, ці, мабыць, усе спадзяваліся на нешта? Ну, глядзіце, насамрэч,
кожны в сваёй бурбалцы разумеў па-свойму, але вот я прынёс з сабой кніжыцу, я працаваў у газеце «Беларускі рынак», і мы выпускалі на сваё дзесяцігоддзе і дзесяцігоддзе незалежнасці Рэспублікі Беларусь такое падсумаванне, што тады было. І вот я там пісаў раздзел «Праект Рэспубліка Беларусь», і адразу ёсць рэчы, якія былі заўважныя нават 10 год таму, але я пісаў пра рэчы, якія былі раней. І калі казаць пра тое, з чаго пачыналася, то у 95-м годзе мы убачылі рэферэндум, які мяняў адносіны да сімволікі беларускай мовы, але да гэтага былі рэчы, якія даволі складана нават і патлумачыць. Вот, прашу прабачэння, я бы нават проста, каб не памыляцца, зазірнуў. Вось 9 красавіка 96 года Лукашенко выдаў указ нумар 139 о пераўтварэнні ЗАО міжбанкаўская валютная біржа. Гэта было прыватнае прадпрыемства. То бок розныя рэчы, якія быццам бы былі, належалі розным асобам, может быть, штосьці прыватызавалася неправільна, але гэта было ўтворана. Яе нацыяналізавалі, і ніхто не пікнуў у той момант, калі у іх забралі ўласнасць. Закона аб нацыяналізацыі не было, гэта было незаконна. І суды былі жывыя яшчэ тады. Які год? Это ўжо 96 год, але саме яго пачатак. З пачатку 96 года ў Беларусі мусіла адбыцца судова-прававая рэформа, у якой мусіў з'явіцца, умацавацца інстытут незалежнасці суда і з'явіцца суд прысяжных. Это то, што дасталося Лукашэнку ў спадчыну ад Вярхоўнага Савета яшчэ папярэдняга перыяда, калі ён быў яшчэ 12-го склікання, але вот, дзе быў Анатоль Лябедзька адным з дэпутатаў. Але Лукашенко сваім указам спыніў гэтую рэформу, і у нас не адбылося суда прысяжных, у нас не адбылося ўмацавання інстытута суда, наадварот, яго падпарадкавалі. То бок былі рэчы, якія былі, у прынцыпе, навідавоку, але калі баліць нешта, вот мне, допустим, нешта муле і гэтак далей, я звяртаю увагу на тое, што мяне муле, я не звяртаю увагу на ўсё. І вот не ўсё было навідавоку, так скажем, шырокай масе. Анатоль, а вось вы былі сведкам усіх гэтых падзей, вы бачылі ўсё на ўласныя вочы. Тады, вось, 30 гадоў таму, вы разумелі, што праз некалькі год ўсё адбудзецца так, як адбываецца зараз? Ці прагназавалі вы нешта? Якія пачуцці у вас усе гэтыя падзеі вызывалі? Ну, ведаеце, каб можна было тады прагназаваць на 2, 3, 4, 5 гадоў, то, відаць, можна было пазбегнуць той сітуацыі, у якой мы аказаліся. І гэта не мая адметнасць. Такі быў час, пачыналі мы прыгожа, дэкларацыя аб дзяржаўным суверэнітэце, наступны крок прыданне дэкларацыі статуса канстытуцыйнага закона, а потым стварэнне канстытуцыйнай камісіі, якая выпрацоўвала асноўны дакумент, гэта чарцяжы, правілы, па якіх мусяць жыць на той час амаль 10 мільёнаў беларусаў. То бок трэк быў правільны, паступовы, але вось з рэалізацыяй атрымалася так, як атрымалася. І Канстытуцыя 94 года, я б усё ж такі тут паспрачаўся, яна была далёка не узорная, таму што ўзніклі якраз праблемы з яе імплементацыяй, з яе прыняццём, і ўжо тады ўзніклі пэўныя пытанні. І Канстытуцыю рыхтавалі пад Кебіча, яе шылі менавіта пад яго палітычны густ, і номенклатура не толькі ішла за трэкам агульным, які быў на той прасторы, дзе з'явіліся новыя дзяржавы, што была такая мода на прэзідэнта, але разам з тым для номенклатуры гэта быў шанец захаваць уладу, пры тым, што яна згубіла сваю папулярнасць, і на новых выбарах можна было прагназаваць, што партыйная номенклатура мела пэўныя праблемы і цяжкасці. Таму вось інстытут прэзідэнта, ён быў пад Вячеслава Францавіча, але аказаўся, для яго не па памеру гэтая шапка, а вось для Лукашэнкі яна аказалася такім цеснай, і Лукашенко пачаў рабіць тое, што гаварыў гаспадар Паўлюк, ён пачаў прыстасоўваць сітуацыю пад сябе, арыентуючыся не на Канстытуцыю,
а на сваю папулярнасць, якую ён меў у грамадстве, а таксама на такія інструменты, механізмы, як указы, дэкрэты і распараджэнні. Ну і мы атрымалі тое, што атрымалі. Самая вялікая праблема таго часу, што не было таго лекара, які мог даць гэты дыягназ, што беларускі правіцель Александр Лукашенко, ён хворы на ўладу. Вось такога прагноза тады, на жаль, не было. А што самае такое каштоўнае, што прадугледжвала Канстытуцыя 94-го года і што змяніў адразу рэзка Лукашенко на рэферэндуме 96-го? Ну, змянілі людзі, але мы разумеем, як быў збудаваны гэты рэферэндум. Ну, мне падаецца, што мы разумеем. Відаеце, Канстытуцыя, якая была падрыхтавана, рыхтавалі 3 гады, пісалі праект Канстытуцыі, было абмеркаванне, нават ёсць такая кніга, дзе зафіксаваны тыя прапановы, якія ішлі ад людзей, ад грамадства, то бок сам працэс стварэння Канстытуцыі быў дастаткова дэмакратычным. Канстытуцыя 94 года у гэтым, яе, на мой погляд, з пункту гледжання сённяшняга дня і хіба, і праблема тое, што яна зафіксоўвала прэзідэнцкую форму кіравання. Прэзідэнцкая форма кіравання гэта заўсёды ёсць спакуса, бо заўсёды знойдзецца, калі не сам прэзідэнт, то з'явяцца яго дарадцы, якія могуць сказаць, што ну так, это прэзідэнцкая форма кіравання, у вас шмат паўнамоцтваў, але не хапае. Вот не хапае, каб зрабіць нешта гэта добрае, нешта гэтае добрае. І заўсёды вось такая спакуса ёсць. І для Лукашэнкі нават вось прэзідэнцкая форма кіравання аказалася прасторай недастатковай для яго кіравання. І таму ён скарыстаў той момант, падкрэсліваю, на той момант ён быў вельмі папулярны, ён быў больш папулярны, чым іншыя інстытуты ўлады, чым Верховны Савет і 12 і 13 склікання, у якім я быў дэпутатам, большая папулярнасць, чым у судовай сістэмы, і ён пайшоў на пралом. Ён пачаў перапісваць Канстытуцыю, якая давала яму багата паўнамоцтваў. Ён быў не толькі кіраўнік дзяржавы, але і кіраўнік выканаўчай улады, але ну вось тут той дыягназ, пра які я казаў. Палітыкі, якія хворыя на ўладу, ім навогул права не патрэбна, ім навогул не патрэбны ніякія шлагбаумы, ніякія абмежаванні, ніякі прынцып падзелу ўладаў. Таму што сам прынцып падзелу ўладаў для Лукашенка быў перашкодай, быў выклікам, быў пагрозам. Ён хацеў быць вось такім манархам, які мае цалкам усю ўладу, і замест галінаў улады ён хацеў атрымаць ствол. Ну і атрымалася, што гэты ствол можа быць толькі стволом дубінкі ці стволом аўтамата. А як, Паўлюк, адкажы, калі ласка, ну вось з палітыкамі добра, ўсё зразумела. Ты прайшоў гэты шлях, ты назіраў змены ў палітычнай структуры, ты назіраў як медыа-эксперт, як журналіст. Журналістыка... Ну, тады я хутчэй быў парламенцкім карэспандэнтам розных выданняў. Так, вось. А што рабілі журналісты? Што медыа рабіла? Як змянялася цягам вось гэтых год, змянялася роля медыя увогуле, журналістыкі? Інтэрнэта няма, зразумела. Ці супрацьстаялі таму ціску, які... Спрабавалі вы? Таксама згвалтаванне, бо цэнзура, ўсё гэта з'явілася ў такім маштабе, таксама пры Лукашэнку. Як хутка, і прабач, як хутка? Не адразу ж гэта ўсё адбылося, так пум! Не, безумоўна, гэта было не імгненна, хаця Лукашенко прыходзіў да ўлады са словамі, што ён дасць усім свабоду. Памятаем. Але я тады працаваў на радыё «Крыніца», былі нашы калегі беларускай маладзёжныя, і на наўпроставае пытанне, што з гэтым будзе, ну, свабоду, але ніякіх канкрэтыкі не было. А нас не вярнулі тады як рэдакцыі, і гэта была просто такая сітуацыя, калі у дзяржаўных СМІ яшчэ была магчымасць быць больш-менш вольным, была больш-менш жывая рэдакцыйная палітыка, за што ляцелі пакаранні на галоўных рэдактароў, на журналістаў, але нешта можна было рабіць. Потым сістэма пачала мяняцца. Нараджалася незалежная СМІ. Вот мой беларускі рынок, дзе я працаваў, ён з'явіўся ў 90-м годзе, з'явіліся свабодныя новасці, была газета «Свабода», яны былі больш вольнымі ў гэтай сітуацыі, але іх таксама пачалі ціснуць. І гэта пачало мяняцца. Ну, з'яўляліся такія нормы, што
подписка можа быць праз белпошту толькі, а не праз рэдакцыю, а тут спрабавалі рабіць незалежныя спосабы распаўсюду. Аказалася, што это кур'ерскі спосаб распаўсюду, які трэба атрымаць ліцэнзію ў дзяржавы. З'яўляліся іншыя абмежаванні, з'явіліся прыклады, калі штрафамі душылі выданне, журналіст дапусціў памылку, і тут аказвалася, што гонар годнасць чыноўніка каштуе столькі, колькі можа быць амаль гадавы абарот выдання. Гэта прыводзіла да пэўнага замяшчэння, але гэта былі такія формы, якія, ну, можа быць, былі не вельмі бачныя грамадству. Грамадства бачыла ўжо вынік. Вось. Але я бы хацеў сказаць і пра тое, што насамрэч вот спадар Анатоль згадваў пра прававую культуру, пра прававую дзяржаву. Насамрэч, шмат хто з дэпутатаў, ягоных калег, таксама не разумеў, навошта патрэбна падзел уладаў. Бо вот толькі што была савецкая ўлада, якая была камуністычная партыя, якая кіравала савецкай уладай, ну і навошта было нешта новае прыдумляць, яно неяк працавала. Хай это будзе прэзідэнт замест кампартыі, але будзем кіраваць савецкай уладай, і все, ім зразумелая была схема. І вось былі унікальныя людзі, якія прыносілі новыя веды ці новае разуменне, што прававая дзяржава так не будуецца. І Валерій Гурьевич Ціхіні, першы старшыня Канстытуцыйнага суда, яшчэ да ўсяго гэтага пісаў пра тое, што у савецкай улады не было, у Савецкага Саюза не было сталай прававой сістэмы, бо яны за 70 гадоў аж 4 разы памянялі Канстытуцыю. Ён тады яшчэ не мог сабе ўявіць пра тое, што будзе адбывацца з Канстытуцыяй Рэспублікі Беларусь. І, дарэчы, у 95-м годзе, ужо 95-96 годзе, але калі я зазірнуў сваю кніжку, то у 95-м годзе было 26 нарматыўных актаў, з якіх 16 былі прызнаны часткова або поўнасцю неадпаведнымі Канстытуцыі. Ну, гэта было тое, што Канстытуцыйны суд тады мог казаць. Ён звяртаў на гэта ўвагу, але для таго... Тады гэта было магчыма. Так. Вот на мінулым тыдні было пасланне Канстытуцыйнага суда, дзе расказвалось пра тое, што в Беларусі благорастворение в воздухах, все добра, нічого кепскага не можа быць. А тут Канстытуцыйны суд разбіраў, і там былі законы, які ён казаў, што заканадаўчы орган улады нешта парушыў, указы і гэтак далей. І гэта было тое, з чым можна было працаваць, але як калісьці напісаў Юра Сверко, наш калега, які зараз в Украіне, тады ён быў беларускім журналістам, а Зорькін тут ціхіня. Зорькін быў тады такой вот пагрозлівай фігурай в Расіі, які змагаўся з прэзідэнцкай уладай, нешта шумела ў прэсе. У нас ціхіня сапраўды быў інтэлігентным, спакойным чалавекам, і, напэўна, гэта адзін з тых фактараў, які не даў магчымасці яму адстаяць пазіцыі Канстытуцыі. Заканадаўчы орган улады пры прыходзе Шарэцкага да ўлады таксама, як ён стаў кіраўніком Верховнага Савета, ну, не знайшоў у сябе магчымасці адстаяць Канстытуцыю. Які інтэлігентны чалавек. Ну, Шарэцкі, можа быць, быў трохі іншым, чым Ціхіня, але таксама ён не быў такім жорсткім. І жорсткія людзі, вот, як у вас былі в кадрах у першым рэпартажы Віктор Ганчар, некаторыя іншыя, яны знікалі. Юрий Захаренко. Ну, то бок, прэзідэнт тады Лукашенко, яшчэ абраны, яшчэ які не згубіў да канца сваю легітымнасць, рабіў усё, каб не залежыць ад выбараў, а залежыць толькі ад таго, што ўлада знаходзіцца ў руках. Каб выбары залежалі ад яго, зразумела. А вось, спадар Анатоль, ці магчыма вяртанне да балансу уладаў праз новыя канстытуцыйныя змены? І што для гэтага трэба рабіць, што мусіць адбыцца? Якія змены ўнесці? Ну, безумоўна, у нас ёсць досвед, ён не просты, ён складаны, ён цяжкі, ён павучальны, але ён ёсць. І, ведаеце, ёсць праект Канстытуцыі новай Беларусі. У 2019 годзе мы спрабавалі спрагназаваць сітуацыю, што будзе ў 2020 годзе падчас выбараў. І эксперты выйшлі на такую выснову, што хутчэй за ўсё будзе, як заўсёды, разгон плошчы, а затым нейкая морква для грамадства. І гэта магчыма, што Лукашенко зноў пойдзе на нейкі рэферэндум і зноў нешта зменіць у Канстытуцыі. І мы тады вырашылі, што трэба быць падрыхтаваным да гэтага часу і выпрацаваць некалькі вельмі канкрэтных прапаноў.
І такая праца пачалася, была створана грамадская канстытуцыйная камісія. Прыйшоў 2020 год, і те мільёны людзей, якія выйшлі на вуліцу, гэта быў запыт не на тое, каб падмаляваць, падмазаць фасад. А вось 2020 год паказаў, што ёсць запыт на радыкальныя змены, на такі капітальны еўрарамонт беларускага дома. І мы тады прынялі рашэнне, што патрэбна пісаць праект Канстытуцыі новай Беларусі, якая улічвае і наш досвед, і тыя змены, якія адбываюцца вакол краіны, і быў створаны ўжо іншы механізм працы і падрыхтаваны праект Канстытуцыі новай Беларусі. Ён улічвае, падкрэслівае тое, што прэзідэнцкая форма кіравання гэта заўсёды пагроза і небяспека. І для нас вельмі важна, калі прынялі праект Канстытуцыі новай Беларусі, у якіх умовах пачынаецца палітычная эліта. Бо калі мы захавалі інстытут прэзідэнта, але там парламенцкая форма кіравання. Цалкам парламенцкая форма кіравання гэта праект Канстытуцыі новай Беларусі. Ёсць інстытут прэзідэнта, гэта спаўнамоцнены прыкладна як у Наўседы ў Літве, у Наўродскага ў Польшы. І гэта для нас таксама яшчэ адзін інстытут такога баланса сілаў, каб як мага менш паўнамоцтваў былі ў адным кошыку, у адных руках, у адной палітычнай групы. Праект Канстытуцыі даволі добра падрыхтаваны дакумент, чаму я кажу, таму што Венецыянская камісія зрабіла пазітыўную рэфлексію на палітычную сістэму, якая зафіксавана ў праекце Канстытуцыі новай Беларусі. Ну і мы атрымалі шмат экспертыз ад розных структур на розныя аддзелы праекта Канстытуцыі новай Беларусі. Мы спадзяемся, што гэты час прыйдзе. Дзякуй вялікі, што прыпыняю, трэба нам ісці далей. Будзем аптымісткамі і спадзяемся таксама на інстытут прэзідэнткі Рэспублікі Беларусь. Дзякуй вялікі, з намі быў Анатоль Лябедзька, палітык, і з намі быў наш калега, медэксперт і журналіст Паўлюк Букоўскі. Дзякуй, што распавялі. А вось зараз у праграме другая частка сюжэту Глаферы Жук пра ўдзел беларусаў у падзеях аднаўлення незалежности Литвы. Моя думка такая, что нам важно обозначить тут присутность белорусов. А присутность белорусов можно было обозначить, узнявши стяги. И вот мы дбали про то, как у нас увесь час никуда не зникали наши стяги. Ну, апроч физичной працы была миссия показать себе, показать свою солидарность, что мы разом, мы никуда не делись. Я пораўноўваў увесь час з беларусамі і все ж таки рабіў выснову, што літоўцы не сістэмны народ. Як беларусы там поставілі іх коробачку, яны строем пайшлі акуратна. У нас такое ёсць, тут такого няма. Народ — это мова. Што б там хто ни казал, народ — это мова. Ёсць мова, ёсць народ, ёсць ідэя, ёсць все. Няма мовы, няма нічого. Успомніце спачатку свае традыцыі, саміх сябе. І тады будзе нейкі зрух, будзе нейкае. Вельмі добра, дарэчы, што у Ціхановскай з беларускай мовай у парадку. Это просто выдатна. А больш у каго? Ну, вот хоць аднаго урадоўца, чыноўніка, які запомніўся тым, што у яго нармальна з мовай. Ды няма, проста няма. А некаторыя ўвогуле, напэўна, і перакладаць ім трэба з беларускай. Дык пра якія палітычныя амбіцыі. Мы проста далёка яшчэ ад гэтага ўсяго. Далёка, але крочым. Так. А да нас завітаў музыка, лаю пісьменнік Сергей Пукст. Прывітанне. Вітаю. Ну, рэшце, ты дайшоў да нас. Дзякуй вялікі, што пагадзіўся, не гледзячы на такі час. А што такое лаю пісьменнік? Лайф
гэта ад англійскага жыццё, так я разумею? Живы. Да. Ну як? Што Наконец-то Books прижизненный fiction. классик. Да. Вот, нет, ну, там было предложение, ну, был такой уникальный формат придуман. Там где? Это выдавецтво «Меня нема», издательство «Меня нема». Это независимое издательство, которое издает вот разных отклоняющихся авторов, в том числе. Девиантных. Да, ну, и девиантных тоже, да, но и оно предложило мне, скажем, выступить в качестве писателя, и был задуман вот этот уникальный формат на территории Беларуси, а я хочу сказать, что территория Беларуси сейчас это не географическая территория, а это территория, где живут все белорусы в целом. Вот, поэтому такого еще не было, когда, ну, скажем, ну, просто это должен говорить обо мне кто-то другой, но герой рок-н-ролла, да, он пишет, в общем, буквально хронику своей жизни, как правило, через воспоминания, то есть большой блок, и там проходит масса интересных событий. Это мастацкая литература? Да, да. Назва проекта «Пукст Фікшн», так? Да. А гэта, выбачыце, ну я бачу, калі ёсць музычныя інструменты і ёсць кніга, ну для мяне тады зразумела. А калі герой рок-н-рола, кажуць, выдаўца кажа, каб было прыемна, калі герой рок-н-рола піша вось гэты свой фікшн, гэта музычная, ці гэта ўсё ж такі кніга? Нет, это литературный факт, скажем, потому что, естественно, работа над формой, при том, что форма это, по сути, никак не обмежована. То есть, Пиши, что хочешь. Ну, нет. Естественно, существует технический контроль. Вот. Книга, конечно, то есть это цензурного контроля, конечно, нет. Ну, собственно, и книга приближается уже к 18+, если это можно сказать на телевидении здесь у вас. Можно. С утра. Книга, слово книга можно, так? Да. Гэта проза? Да. Ці можете і вершам гэтым? Нет. Так проза, добра. Слухай, ну гэта выключна пра музыку, ці нешта паўплывала і жыццё, вось што вакол адбываецца, ўсё вось гэта, Іран, Ірак, Украіна, Беларусь, Лукашенко, эміграцыя, ці што гэта? Вось я подозреваю, что у вас тут в студии много политоты вот этой. Ну, есть такое. Я имею в виду, да, что в смысле ничего плохого в этом, конечно, нет, но жизнь состоит не только в Иране и в Ираке. Или, так скажем, то, что сейчас активно взрывается, это не значит, что там наиболее бурно проявляется жизнь. И что это самое главное. Да. Существует масса уникальных нас, да, людей. И существует в Беларуси масса... Поскольку Беларусь — это невероятная, с невскрытой коркой подледная жизнь, которая, как обычно, не отражается ни в масс-медиа, в литературе тоже. Кто-то какие-то личные воспоминания пишет, но иногда некоторые забуравливаются чересчур глубоко в личные переживания, которые нафиг никому не интересны. Вот. Цікава, хто з ким піў, хто з ким гуляў. Вот об этом я и пишу. Вось гэта, дарэчы, гэта самае цікавае ў рок-н-рольшчыках, бо вось я так чытала біяграфію Джаггера, ну гэта ж самае, калі ты пазнаеш усіх персанажаў, ты разумееш, хто чым займаўся. А ці ёсць там у вас у вашым фікшане асобы нейкія, пра якіх мы дазнаемся нешта новае, мабыць? Ну, есть несколько, просто лично для меня... Нет, еще раз объясняю. Кто с кем пил, это к Помидорову. Он про это прекрасно пишет, очень часто рассказывает и очень много вспоминает, потому что он действительно человек с уникальной памятью, с уникальным объемом памяти, да. Вот. Мои 0,5 мегабайта помнят мои персональные встречи и те проекты, где я участвовал, но я вам честно скажу, что там хватает достаточно грязного белья, чтобы было интересно. Слухай, ну, заўсёды я распавяду табе. Вітаю. Пукст гэта заўсёды шоу. Так. Ты была калі-небудзь на шоу-пукстах? На Новы год на Белсаце. Ён там быў таксама, ну, нібыта персонаж, які таксама нешта піў. У нас тут ёсць... Это не у вас, это Сергей принес. Да. Денис робит магию телебачения. Я должен подойти. Ты не доверяй. Подойди,
Это же... Гэта ў розетку ўтыкаецца. Да-да-да. Вы воткнули в розетку? Все нормально? Она играет? Так, але ў 220, выбачайце. Не папку, мамку, а не, грае. В розетке. Так, але гэта будзе зараз не кніга, гэта будзе выступ. Ну да. Романс. Да, давайте нам нечто... Ну, книга будет в следующей серии. То есть мы как бы идем в рамках бесконечного сериала, да, поскольку пока жизнь длится, а моя жизнь, мои знания о биологии подсказывают, она бесконечна. Вот, поэтому и сериал будет длиться вечно. Это зараз Пукст ці Добро? Георгия Добро будет? Нет, Пукст будет. Пукст фикшн. Ну и хотел сказать, что там это все к приключению можно подсоединиться на Патреоне, собственно, вот это истотно. Это важный такой нюанс, да. Где, конечно, в подарок все получат песню, да? Ну, там масса своих каких-то кунштюков. Вот, поэтому я думаю, что вот такое интересное приключение, в котором все имеют возможность поучаствовать. Вот. If I do fly in my if I can tie you fly, you lie, you lie, you are you. Кожній жінчині нести розколено у серці, вести до конца, бачить сутність життя, болі. Вести туди, де нічого, кроме смерті, де розквітає в очах одно тріумф волі. І в гэтых вачах полымя страсти драпежнай. Теплым рукам, что покинувши крылы, полетят непозбежно. И снежинка, кай у крови, повторяя твое имя, твое. Ла-ла-ла. Я не бачу ваших рук. Распавядзі, як гэта нараждаецца ўсё? Ты бачыш перед вачыма нейкія абразы, што гэта? Я зверею просто, когда вижу камеру, поэтому... Таму яно пайшло. Я ўпершыню такую пяшчотную песню таким пяшчотным голосам пра смерць. Не пяшчотная песня пра смерць была. Гэта вельмі прыгожа. Не адключайце гэта. Мы зараз па-за кадрам яшчэ. Зраблю такое яшчэ. Шановнае гаспадарства, Сергей Пукст з'яўляецца выкладчыкам англійскай мовы. А мы зразумелі, ён пеў там англійскай мовы. Прафесійным выкладчыкам англійскай. Ён скончыў ін'яз, і зараз ён у Варшаве выкладае онлайн ці офлайн? Онлайн таксама. Па-всякаму. Знайдзіце яго старонку ў Фейсбуке. У Інстаграм цябе няма, мне падаецца.
Я ёсць, але... У Фейсбуке. Лепш у Фейсбуке. Знайдзіце і пішыце ему. У вас будзе вось такі выкладчык англійскай мовы. Рэпетытар. Так, все, ён стаміў. Дякуй. Дякуй вялікі, а мы ідзем далей, і гэта будзе такі таксама рок-н-рольны пераход, бо мы крочым да Піта Паўлова, але гэта будзе фізкульт прывітанне. Вось. Прывітанне. Я Піт Паўлов, беларускі музыка, мне 59 год. І гэта праграма «Мацоўня Піта». Сённяшні выпуск прысвечаны матывацыі. Я хочу распавесці вам, як нарэшце оторвать свою пятую кропку от канапы и выйти на тренинг. Каб прыйсці да мяне ў мацоўню, не трэба чакаць добрага надвор'я. Не трэба набываць адмысловую вопратку, трэба у сваім гардэробе знайсці нейкія рэчы і карыстацца імі. І самае галоўнае, не трэба чакаць натхнення. Натхнение – гэта я ваше натхнение, я ваша мотивация. Мацоўня Піта не патрабуе ніякага інвентара. Все, што вам трэба, знаходзіцца ў вас у двары. Што нам патрэбна? Самы мінімум. Гэта турнік, перакладзена, высокі турнік. Галоўна, каб вы маглі даскочыць нізкі турнік, брусья і падлога. Перакладзена патрэбна для базавага практыкавання падцягвання. Калі не можете подтягнуться, контроляваны вис. Только не висите просто, висите контролявана. Нізкая перакладзіна. Яна патрэбна для таго, хто яшчэ не навучыўся працаваць на высокай перакладзіне. Гэта так званы аўстралійскі падцяг. Вельмі проста. Калі вы не ў стане яшчэ зрабіць практыкаванне на брусьях, подводящими практыкаваннями з'яўляюцца адцісканні ад падлогі. Гэта была раніца з Белсатам, рубрика «Мацоўня Піта». До сустрэчы праз тыдзень. Пішыце, калі ласка, вось тут, унізе пад гэтым роликам, альбо ўласна да мяне ў мой тэлеграм ці ў мае соцсеткі. І ДПБЧ. Зараз паслухаем, якія маем прагнозы ад гледачоў пра рост цэнаў. Так, але спачатку, безумоўна, вэрхал навёў у нашым чаціку гармідар спадар Пукс сваёй песняй. Мне спадабалася ла-ла-ла-ла. Так. Гаварылі мы дагэтуль пра Канстытуцыю і пішуць нам крытычна нашыя пастаянныя чытачы і гледачы, што справа не в Канстытуцыі, а ў гатоўнасці грамадства падтрымліваць яе нормы. І калі 8 мільёнаў чалавек не могуць ліквідаваць 20 тысяч, то пішы Канстытуцыя, або не пішы, нічога не будзе. Такая крытыка. Такая вось канстытуцыйная папраўка 20 тысяч ліквідуйце, калі ласка, законнымі метадамі, ведаеце? Так. Чаго ім у нас не адабраць, дык гэта стабільнага росту коштаў. Файна. Так, добры з жарт. такімі коштамі ў крамы з электронікай, я хаджу як у кантактны зоапарк. Патрымаць у руках і пагуляцца магу, але ўзяць сабе гэта да хаты дазволіць не магу. А купляйте белорусское. Зачем вам импортный товар, когда в продаже есть Белвар? Скуль гэта? Это з дзяцінства. Это з дзяцінства. Нашего Так. дзяцінства. Так, прыйшлі боты ў чат, і зноў там паднімаюць пытанне паліцаяў, БЧБ-сцяга ў час Другой сусветнай і так далей. І от файны адказ я знайшоў. Ні адзін паліцай не ведаў пра бел-чырвона-белы сцяг. Яны служылі Гітлеру, як і вы, боты Лукашэнку. Так. Красіва, як кажуць. І нарэшце... Нешта дадаць? Я хацеў такое пытаннечка дадаць. А ці ведаеце вы, спадары боты, што падчас Вялікай айчыннай вайны, а таксама паліцаі былі і пад цяперашнім расейскім сцягам?
Вось трыкалор, Ён закапвае гэта кудысьці, я не ведаю, уласаўскі, куды. паліцаеўскі, хто ваяваў Ой, глядзі супраць асцярожна, то бы савецкай себе арміі. азаронак выпраўляць. Гэта гісторыя, паглядзіце. Добра. Ну і будзем завершаць файным каментаром па тэме. Давай. Што будзе з коштамі. І здаецца пытаннем наш Вожык Патрыёт і піша: вось цікава, што за год больш падаражэла, агуркі ці біткоін, здаецца? Яблыкі! Вольга Лойка нам кажа, што яблык самы-самы такі. Яблыкі на снегу. Гэта не для гэткага эфіра. Давайте развітвацца. Яблыкі Бо завтра мы з вами сустракаемся. Ёсць у нас такая добрая, як гэта, як нагода. Ну, нагода. Івент у нас будзе. Будзе івент, калі ласка. Чаму 15 год? 5 год. Ой, 5 год, чаму 5? Год, завтра год. Все, дед стаміўся, мы уходим. Катерина Рецкая, Денис, дед Дудинский, Андруша Сульчиц. Приходите завтра святкаваць день народзінаў раніцы з Белсатом. До побачення і до завтра. Торт будзе. Кейк. У новым выданні праграмы глядзіце пра беларускую моладзь, якая наноў адкрывала для сябе сваю культуру і мову напрыканцы 80-х гадоў мінулага стагоддзя. Магу сабе ўявіць, наколькі гэта страшна было выходзіць на вуліцу ў тыя часы, нават са звычайнымі калядкамі. Але моладзь не